День добрый, вітаю всіх у Новогрудку. Меня кличуть Олесь Быстрик. Одразу ми приїжджаємо на наш автовокзал. Але дивно, що насамрэч гэты будинок був колісці чыгуначным вокзалом. Сумна гісторыя з Новогрудскай чыгункай, якая колісці тут ходила ще до 60-х годов. Можна було доїхати до Новоєльні, але чыгунку разобрали, так що, на жаль, у Новогрудок можете приїхати тільки колесним транспортом. Все ведаюць, што Новогрудок горад вельмі старажытны, правда, гісторыкі трошкі спрачаюцца, як інтэрпрэтаваць летапісы, але наваградцы не вельмі спрачаюцца, яны кажуць, што вось 1044 гэта год заснавання. Рым быў пабудаваны на 7 узгорках, а Наваградак толькі на 3. Вось замак, малы замак, і там, дзе зараз стаіць Барысаглебская царква. А пасля яны аб'ядналіся ў адзін, і некаторыя даследчыкі кажуць, што вось за гэта аб'яднанне яны пачалі называцца, што яны сталі новым горадам, Наваград. Напэўна, самы знакаміты помнік Наваградка – гэта наш замак. Некаторыя зласліўцы кажуць, што ну які ж гэта замак? Это руіны замка. Ну мы з імі не згодныя, тому што замак – гэта месца, а не будынкі. На жаль, сапраўды, ад яго засталося не вельмі шмат. Сталася вось гэта вежа, которая называецца Шчытоўка. Яна была пабудаваная самай першай. Ну і трошкі касцёльная вежа, которая зараз спрабуюць кансерваваць. І зноў жа гэта трошкі спрэчнае пытанне, але большасць наваградцаў вельмі рада, што яна не звалілася ў роў, а стаіць цэленькая. У 18 стагоддзі перад падзеламі Рэчы Паспалітай гэтыя две вежы стаялі цэлыя. І нават на мясцовым соміку была такая прапанова зрабіць з гэтых вежаў архіў. На жаль, не хапіла тады грошай, і вежы канчаткова пайшлі ў заняпад. Гэта касцёльная вежа абвалілася ў 19 стагоддзі, а Шчытоўка, паўднёвая сцяна, абвалілася ў пачатку 20 стагоддзя, але ёсць нават фоткі, дзе яна стаіць вялікая, магутная, вельмі прыгожая, і, магчыма, нават мае сэнс аднавіць у такім выглядзе. У царскія часы пасля была свалка гарадская, па сутнасці, і тут навозілі з усяго горада проста смецце, а некаторыя вежы нават разбіраліся, і з іх будаваліся вуліцы горада. Вось. Ну, замак таксама быў трошкі адноўлены ў часы польскія, міжваенныя. І вось гэтыя такія вельмі спецыфічныя контрфорсы, которые надаюць вежам такі вельмі спецыфічны выгляд, яны былі пабудаваны менавіта ў польскія часы. Але зноў жа у савецкія часы трошкі было стаўленне іншае, і, напрыклад, на вежы Шчытоўцы праводзілі альпінісцкія спаборніцтвы, і яны выкарыстоўвалі нашу вежу, каб папрактыкавацца ў сваіх здольнасцях. Адзін з самых старых касцёлаў Наваградка. Ён, па легендзе, быў пабудаваны на месцы старажытнага паганскага капішча. Ну і пасля стаяў драўляны касцёл, у которым у 14 стагоддзі Ягайла ажаніўся з Соф'яй Гальшанскай і такім чынам пачаў дынастыю Ягелонаў. А пасля ўжо у канцы 18 стагоддзя тут быў хрышчаны Адам Міцкевіч. Ну і гэты касцёл, канешне, вельмі добра выглядае з замкавай гары, але я б заахвоціў усіх, хто падарожнічае, хто прыехаў на Наваградак, спусціцца да яго, таму што і пахадзіць вакол, таму што ён зблізку выглядае нават лепш. Гэта дом-музей нашага, напэўна, самага знакамітага земляка, самага знакамітага наваградца Адама Міцкевіча. Ну, ёсць шмат ввогуле спрэчак, ці ён беларускі, ці польскі паэт, але для наваградцаў такой праблемы няма. Таму што, ось мы бачым, ён тут правёў сваё дзяцінства, ён тут правёў свае лепшыя гады, ён натхніўся нашым горадам і нашымі краявідамі ўсімі, свіцязю, і гэта аформіла, можна сказаць, яго творчасць. Таму мы яго дагэтуль вельмі любім, памятаем і паважаем. Але яшчэ да таго трэба сказаць, што в некаторых групах беларускай інтэлігенцыі, асабліва пасля таго, як забаранілі піць піва на вуліцах, яны знайшлі свой прытулак менавіта тут, на гэтых прыступках, таму што, па-першае, гэта вельмі інтэлектуальнае месца, зноў жа побач з домам нашага любімага Адама. І з іншага боку тут вельмі стратэгічна размешчаныя кусты, которые дазваляюць схавацца ад непатрэбнай увагі іншых людзей. Так што, але гэта секрэт.
Гэта, як бачыце, дуб пасаджаны з нагоды 200-годдзя нараджэння Адама Міцкевіча. Але гэта афіцыйная версія. Насамрэч так атрымалася, што пэўныя ворагі Наваградка зламалі той самы дуб, который быў пасаджаны ў 1998 годзе, і наступны год пасадзілі іншы. Так што атрымліваецца, гэты дуб 201-годдзя з дня нараджэння Адама Міцкевіча, але я думаю, галоўнае, што ён тут стаіць у яго гонар, і гэта ізноў жа самы маленькі сакрэцік. У нас у горадзе, як можаце зразумець, вельмі шмат усяго звязана з Адамам Міцкевічам. І вось адзін з гэтых помнікаў – гэта курган Бессмяротца. Яго насыпалі ў міжваенныя гады, прывёўшы часцінку зямлі з усіх месцаў, дзе Міцкевіч пабываў, і у тым ліку з яго магілы. Курган быў насыпаны на так званым малым замку, і з яго адкрываюцца абсалютна выдатныя маляўнічыя краявіды, і все і наваградцы, і наведнікі нашага горада вельмі любяць падняцца на яго і паглядзець на прыгажосць вокал. Новагрудак цікавы не толькі всялякімі такімі сярэднявечнымі гістарычнымі будынкамі, але і за міжваенныя часы тут у нас было пабудавана шмат цікавага польскімі ўладамі ў розных стылях, у закапанскім стылі, у стылі функцыяналізму. І вось гэтыя будыначкі, гэта частка так званай урадовай калоніі для чыноўнікаў ваяводскіх, таму што тут быў цэнтр ваяводства. Ну і вось яны дагэтуль прыгожваюць Новагрудак. Частка з іх дагэтуль жылыя, частка здадзеная пад крамы, але яны захавалі дагэтуль свой ансамбль такі. Падарожжа – это справа такая складаная, часам ёсць праблемы, што вось хочацца піць, і таму, калі прыязджаеце на Наваградак, і вы можаце адразу зайсці каля плошчы, наведаць краму нашага Новагрудскага завода пладовых він і іздзелій. І тут можна набыць свежы, часам не вельмі, разліўны квас, і ён надасць вам сілы паглядзець весь Наваградак, і глядзець тут шмат чаго ёсць, і вось можаце купіць і адразу пайсці гуляць на плошчу. Ну, а вось гэта гарадская плошча Наваградка. Канешне ж, як у кожным сябепаважаючым горадзе, яна носіць імя Владзіміра Ільіча Леніна, але паколькі у нас плошча адна, мы называем проста плошча. Гэта плошча засталася па планіроўцы яшчэ са старажытных часоў, таму што на ёй заходзяцца 7 галоўных вуліц горада. Ну і, канешне, плошча была і дагэтуль застаецца цэнтрам такого сацыяльнага жыцця. Раней это было плошча рынок, тут ладзілі кірмашы. Ну а зараз тут больш такое месца для адпачынку, тут праводзяцца канцэрты, всялякія сустрэчы, танцы і гэтак далей. Ну і, канешне, тут стратэгічныя установы кшталту бара Рым, кафэ-бара Легенда, старога горада, дзе наваградцы бавяць свой час. Гэта забудова збольшага габрэйская, таму што тут у 19 і пачатку 20 стагоддзя большасць насельніцтва была габрэяў. Напрыклад, вось у гэтым доме жыў адзін з самых знакамітых, магчыма, выхадцаў з Новагрудка, Александр Харкаві, который быў вельмі вядомым лінгвістам і который выдаў першы ідыш-рускі слоўнік увогуле гісторыі. Ленін у нас, канешне, ёсць, але мы яго трошкі у гонар Міцкевіча падкарацілі, таму што ён стаяў вось тут падчас падрыхтоўкі да святкавання 200-годдзя Міцкевіча, пра которое я ўжо казаў. Яго вырашылі трошкі зменшыць і аднеслі ў бок, і вось ён там стаіць сціпленька, вельмі мінімалістычны Ленін. Гэта адна з самых старых цэркваў горада Навагрудка, Барысаглебская царква. У алтарнай частцы знайшлі падмуркі яшчэ 12 стагоддзя. Ну і тут была нейкі будынак царквы з таго часу, але ўвогуле з гэтага менавіта будынак пабудаваў у 16 стагоддзі
сын Константина Острожского, так само Константин Константинович. Спереду не вельмі бачна, там такі больш просты фасад, у такім, як это даследчыкі называюць, сармацкім барока. А тут бачна, што яна першапачаткова будавалася як гатычная. І калі вы зойдзеце ўсярэдзіну, вы бачыце такі вельмі прыгожыя гатычныя скляпенні. Большасць людзей, которые наведаюць Наваградак, проста падыходзяць да яе, фоткаюцца, але не ведаюць, што ёсць яшчэ адзін вельмі стары будынак. Гэта будынак базыльянскага кляштара, который таксама з 16 стагоддзя. Узрост яго можна ўбачыць нават здалёк, але зараз там проста жылы дом, дзе жывуць звычайныя наваградцы. Мы зараз знаходзімся на старых хрысціянскіх могілках Навагрудка. Тут і каталікі, і праваслаўныя, і нават уніяты ёсць. І вельмі шмат цікавых помнікаў, ёсць нават адна капліца. На жаль, яны зараз захоўваюцца не вельмі добрым стане, але мы нашай навагрудскай грамадой спрабуем неяк за імі сачыць. І збіраем час ад часу валанцёраў, каб іх прыбіралі. Ну і трошкі падпіхваем таксама нашы навагрудскія раённыя ўлады, каб яны таксама пра гэта дбалі, таму што нават калі людзей ўжо не засталося за гэтай помнікамі сачыць, мы, як наваградцы, павінны працягваць эту табліцу. Ну, на нашых могілках існуе некалькі цікавых помнікаў. Напрыклад, вось гэты быў збудаваны ў часы Першай сусветнай вайны. Справа тым, што Навагрудак быў акупаваны нямецкімі войскамі, і фронт праходзіў зусім недалёка. І вось яны ў гонар сваіх загінулых жаўнераў пабудавалі такую стенку. Тут яшчэ быў такі вялікі нямецкі арол, і всялякія ўпрыгожванні. Ну, але зараз гэта нічого не засталося, і магілы былі эксгумаваныя, але вось ёсць ідэя зрабіць з гэтай стенкі такі помнік увогуле ўсім загінулым у Першую сусветную вайну. У нас ёсць яшчэ такія вось цікавыя сямейныя склепы, і зноў жа яны за часы такога некага бязладдзя і непавагі да спадчыны былі все разрабаваныя, зруйнаваныя, ну, але тым не менш. Тут у нас пахаваны ўнук Пушкіна, ягоны бацька, сын Пушкіна, служыў Навагрудку ў войску, ну і вось так атрымалася, што гэта немаўля памерла, і яно пахаванае на нашых могілках. Навагрудак быў заўсёды мультыкультурным горадам, і тут вельмі доўгі час значнай часткай этого горада была яго габрэйская грамада. Яна была даволі вядомая, тут было некалькі сінагог, тут была ешыва, дзе развіўся рэлігійны рух Мусар. Ну і месца, дзе мы стаім, гэта заўсёды называлася вуліца Жыдоўская, як раней. Пасля, правда, памянялі на касцёльную польскія часы, ну зараз і на савецкая. А менавіта зараз, дзе я стаю, была сінагога габрэйская, которая існавала тут з 16 стагоддзя, перажыла две сусветныя вайны, перажыла все рэвалюцыі. Гэта была вельмі прыгожая такая барокавая сінагога, але, на жаль, у 60-х гадах камусьці яна пачала замінаць і яе взарвалі. Ну, зато зараз у нас ёсць выдатная дошка гонару, дзе весь Навагрудскі раён можа даведацца пра тых людзей, которым павінны ганарыцца. Ну, працягваючы тэму мультыкультурнасці, у нас таксама ў Наваградку вельмі доўгі час існуе грамада татар-мусульманаў. Яны ўжо даўно перасталі размаўляць па-татарску, яны размаўляюць па-беларуску ці па-руску, але дагэтуль яны трымаюцца сваёй веры. І вось гэты мечэт, яму некалькі сот год, хоць яны драўляны. Ну і гэты мечэт адзін з нешматлікіх, который ўвогуле існуе ў Беларусі. Гэта будынак першай навагрудскай беларускай гімназіі. Тут быў актыўны беларускі рух міжваеннай Польшчы, і людзі з навакольных вёсак збіралі хто што можа, каб адкрыць гімназію, каб дзяцей сваіх вучыць народнай мове. І нават мой прадзед сам хадзіў па вёсках, збіраў яйкі, которые пасля прадаваў, ну, грошай не было, прыходзілася браць натурай. Таму вось яйкі пасля прадаваліся на рынку, і грошы ішлі вось на пабудову гэтай гімназіі.
І гімназія тут праіснавала амаль што 20 гадоў у горадзе. У канцы 30-х яе, на жаль, зачынілі, але ўсё роўна гэта было такой цэнтрам беларускага жыцця Наваградка і ўвогуле ўсёй міжваеннай заходняй Беларусі. Ну і тут, канешне, у гэтай гімназіі і вучылася, і выкладала вельмі шмат беларускіх дзеячоў. Напрыклад, Ізэп Драздовіч тут выкладаў і маляваў нашы ўсе краявіды наваградскія. Ну і, канешне, самы вядомы вучань, а пасля выкладчык гімназіі — гэта Барыс Кіт, который недавно ад нас, на жаль, адышоў. Калі гімназію зачынілі, ён дапамагаў усім, хто жадаў працягнуць сваё навучанне па-беларуску, пераехаць у Вільню, арганізоўваў там бурсы адмысловыя для наваградцаў. Ну і таму тут зараз вісіць нават дошка ў гонар Барыса Кіта і адкрыты музей, который я раю наведаць усім. Гэта месца называецца, дакладней, раней называлася Псігуркі. Тут стаіць вось гэты дом. Ён вельмі таямнічы, таму што ніколі тут ніхто не бачыць, хто тут жыве, хто тут заходзіць, хто тут выходзіць. Аднак вечары святло ўключаецца, нешта нават часам аднаўляецца, прыбудоўваецца. Ну і таму зразумела, што з'явілася такая ідэя, што гэта дом не просты, а некі зачараваны, і, магчыма, там жывуць вампіры, таму што, ну, паглядзіце на яго. І я браю наваградцам прыходзіць тут толькі вось, як зараз, калі сонейка, вечары не хадзіць, таму што, ну, зразумела, што, можа быць, это проста стары дом, але лепш не рызыкаваць. Новагрудак горад старажытны, але мы не застаемся толькі ў гісторыі. Вось некалькі гадоў таму у нас каля Новагрудка у вёсцы Грабнікі пачаў разбудоўвацца ветрапарк. Таму што Новагрудак, як мы ўжо сёння сказалі, стаіць на ўзгорачках, і тут заўсёды добра дуе вецер, і таму у нас вось вырашылі паставіць гэтыя штукі, которые нам зараз даюць вельмі чыстую і хорошую электраэнергію. На гэтым я хацеў бы з вами развітацца. Як вы ўжо бачылі, Новагрудка вельмі шмат цікавых рэчаў. І яшчэ ёсць вельмі шмат цікавых рэчаў, пра которые я не распавёў, так што прыязджайце, ўсё лепей даведацца самім, пабачыць самім. Да сустрэчы ў Наваградку! Thank you.